У прэзентацыі карціны прыняў удзел надзвычайны і паўнамоцны пасол Казахстану ў Беларусі Тимур Жаксылакаў, які выступіў з прывітальным словам перад праглядам. Стужка расказвае пра пачатак навуковай дзейнасці геолага Каныша Сатпаева, які распрацаваў радовішчы марганцевых руд. Гэта дазволіла ў гады Вялікай айчыннай вайны выпускаць бронявую сталь. Это очень важно для развития нашего культурного сотрудничества, для того, чтобы мы лучше узнавали друг друга. Для нас это пока очень важно, потому что Каныш Имантаевич Сатпаев – это легендарная фигура в истории Казахстана. Цікава, што чорна-белы фармат поўнаэкраннага фільма выкарыстаны стваральнікамі карціны наўмысна, каб перадаць трагічнасць таго часу. Была праведзена вялікая работа па дэкарыраванні здымачных аб'ектаў. У павільёнах будавалі кватэры, лабараторыі, якія дэталёва паўтаралі месцы, дзе жыў і працаваў Каныш Сатпаев. Конечно, для нас большая честь принимать здесь фильм из Казахстана в нашем легендарном кинотеатре «Победа». И, как вы знаете, этот кинотеатр «Победа» всегда славился тем, что в нем всегда проходили громкие премьеры, проходили международные события, проходили показы фестивальных фильмов. И сейчас эта практика возобновляется. Фільм «Каныш» ужо атрымаў прызнанне за мяжой, заваяваўшы некалькі міжнародных узнагарод. Напрыклад, карціна перамагла адразу ў 3 намінацыях на індыйскім міжнародным кінафестывалі.